Новая тэхніка – гэта две станцыі перашкод радыёсувязі. Яны вынік шматгадовага вопыту распрацовак беларускіх вучоных, інжынераў, канструктараў і праграмістаў. Атрыманае абсталяванне дазволіць паспяхова выконваць баявыя задачы па пошуках, вызначэнні месцазнаходжання, пеленгацыі, а таксама па тэхнічным аналізе крыніц радыёвыпраменьвання на ультракароткіх хвалях і іх эффектыўнага падаўлення. Техника по своему уровню находится на уровне лучших мировых образцов. Не более 5 стран в мире может производить технику такого высокого технического уровня. По некоторым параметрам она превосходит лучшие мировые образцы. Сёння поспех у военных дзеяннях у значнай ступені вызначаецца дасканаласцю сістэмы кіравання супрацьлеглых бакоў, тэхнічная аснова якіх – сучасныя радыёэлектронныя сродкі і сістэмы. Радиоэлектронная борьба в этих условиях является наиболее эффективным и быстродействующим средством нейтрализации технических преимуществ противоборствующей стороны в управлении войсками и оружием. Для решения указанных задач продолжается плановое оснащение вооруженных сил современными средствами радиоэлектронной борьбы. Зараз такія станцыі ўжо вырабляюць серыйна. Брэсцкі батальён радыёэлектроннай барацьбы стаў трэцім падраздзяленнем беларускай арміі, дзе атрымалі такую тэхніку. Першыя дзве пастаўкі былі ў Барысаў і Бярозу. Ганна Буйкевіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».